Дякую. Я 3 гады жыву ў Польшы, і, ведаеце, за гэты час зразумеў, што Польша ідэальная краіна для беларускай эміграцыі. Таму што тут у людзей падобная мова, якой вельмі лёгка навучыцца. Адзіны мінус, што акрамя ўкраінцаў тут яшчэ і палякі ёсць, ведаеце, як бы. Яшчэ іх мову вывучаць, ну. Ну, гэта нават не жарт. Я 3 гады ў Польшы, ўсё маё атачэнне гэта выключна беларусы і украінцы. Ну, я за 3 гады ў Польшы польскую мову стаў ведаць горш, чым да пераезду. Ну, тому што я ёй амаль не карыстаюся. Ну, уся моя польская мова ў Польшы гэта прыйсці ў бедронку і сказаць: «Так, мам, карты бедронкі». І то гэта толькі тады, калі я і касірка абодва робім выгляд, што мы не ведаем рускую мову, ведаеце. Гэта такая наша беларуска-украінская гульня, хто большы русафоб, ведаеце. Так, мам, карты бедронкі, не єстем з Росії, єстем поляким, називам ще Мікхайл Ілвен. Так і звыклае польскае імя і назвіску. Я ў мінулым годзе польскай мовай карыстаўся 7 дзён, я падлічыў 7 дзён. Гэта калі я быў на адпачынку ў Албаніі, ведаеце. Ну. А хто был в Албаніі, паклапайце, ёсць такія людзі? Цудоўна, вы разумееце, пра што я. Ну проста Албанія вельмі папулярная краіна сярод польскіх турыстаў. Ну, там, я іду па Ціране, сталіца. Паўсюль палякі, паўсюль чуваць польскую мову. На крамах, на абменніках надпісы на польскай мове. Я бачыў сцяну, там было напісана «Ебач піс». А побач Албанія для палякаў. Я такі, все зразумеў. Цягам наступных дзён єстем полякім. Ведаеце, даволі крыўдна, што я не карыстаюся польскай мовай у Польшы, таму што я польскую мову ведаю на такім добрым сярэднім узроўні. Але пры гэтым ніколі яе не вучыў, таму што, ведаеце, я сам з Брэста. Ёсць хто-небудзь з Брэста, пахлопайце? Цудоўна. Заўсёды прыемна ўбачыць берасцейцаў, якія заехалі далей за Цярэспаль, ведаеце. Ну, я сам з Брэста, ведаеце, ну, ад самага дзяцінства з бацькамі ездзіў у Польшу па закупы. Ужо ад самага дзяцінства была такая камунікацыя з палякамі. І ўжо ад самага дзяцінства ведаў базіс польскай мовы. Ну, разумееце, там, дзень добры, дзенькуе, нема в самаходзе жадных папіросаў. То не моje 50 kartonów Mińska Niebieskiego. To wcale nie jest mój samochód. No. Калі сур'ёзна, то, ведаеце, у Брэсце у 90-е, на пачатку нулявых паказвалі польскае тэлебачанне. Я глядзеў і так вучыўся мове. Але праблема ў тым, што я быў дзіцёнкам і таму глядзеў мульцікі. Мае настаўнікі польскай мовы гэта чарапашкі-ніндзя. Ну, за гэтага я не прыстасаваны да дарослага жыцця ў Польшы, ну, цалкам. Ну, таму што чарапашкі-ніндзя не карысталіся НФЗ-там, ведаеце. Не хадзілі да ўжонду, не плацілі падаткаў. Нічога з гэтага не ўмею рабіць. Але магу заказаць 4 піцы ў каналізацыю. Папрошу 4 папероні і труткі на шчуры. Гэта мой узровень польскай мовы. Сапраўды, амаль не карыстаюся польскай мовай Польшы. Ну, ведаю польскую мову, але, ну, тым не менш, гэта замежная мова для мяне. Слоўнікавы запас абмежаваны. І часам новыя словы ў польскай мове я даведваюся ўжо падчас размовы з палякамі. 2 гады таму у меня быў такі выпадак. Я быў у ветэрынарнай клініцы, ну, таму што гэта танней, чым люксмед. І хутчэй, чым НФЗ. Вось. Не, ладно, я там быў са сваім сабакам, но як бы 2 гады таму мне прывезлі пса з Беларусі. Гэта пёс маіх бацькоў, ён 10 гадоў ўжо ў зыме, але ў Беларусі не было з кім яго пакінуць. І мне яго аддалі. І мы ідзем першы раз у ветэрынарную клініку, проста такі прафілактычны візіт. І жанчына на рэсепшане запаўняе паперкі на пса і задае розныя пытанні. І адно пытанне было такім: якій расы ест пес? Я такі, расы? Ну, не ведаю, пёс нарадзіўся ў Беларусі, ну, хіба еўрапеоід, ну. Але ён амаль весь чорны, так што я дакладна не ведаю. Дакладна не мангалоід, все, што могу сказаць. Оказывается, я не ведаў, у польскай мове слова «раса» выкарыстоўваецца і для расы чалавека, і для пароды сабакі, гэта адно слово. Я не ведаў, так даведаўся. І трэба было гэтай жанчыне сказаць, якой расы у мяне пёс.
А ведаеце, у меня пёс без расы, ну, у меня дворняжка, ну, потому что мои бацькі не расісты. Ну, і трэба было гэтай жанчыне пра гэта сказаць, але я не ведаў, як па-польску сказаць дворняжка, просто не ведаў слова. А што мы, беларусы, звычайна ў такой сітуацыі робім? Калі нейкае слова па-польску не ведаем, мы просто кажам яго па-беларуску. Але з такім польскім націскам, так вось. І спадзяемся, што нас зразумеюць, так вось. Ну, факт. Я так і зрабіў. Я кажу: я мам, дворняжка. Яна глядзіць на мяне такая: co to kurwa jest, jaka дворняжка, o co chodzi? Я такі: блин, не прокатило. Беру пса, подымаю, показываю ей в окенце и такие: дворняжка, то есть дворняжка. Яна глядзіць, а ведаеце, у меня дворняжка, але такая элегантная дворняжка. З пэўнага ракурсу яна падобна на такую маленькую бельгійскую аўчарку. Яна глядзіць на мою маленькую бельгійскую аўчарку і такая: co to jest, dworняжка? To jakiś owczarek radziecki? Радзецкі — гэта савецкі па-польску. Я такі кажу: не трэба маю сабаку запісваць як савецкую аўчарку, калі ласка. Я беру телефон, Google Translate, пишу дворняжка і атрымліваю польскі пераклад. Хто ведае, як дворняжка па-польску? Кундель. Кундель, так, сапраўды, такое слово. Ну, не трэба там шукаць нейкую логіку, этымалогію. Гэта слово нямецкага паходжання. Ось палякі ім карыстаюцца недзе з 39-го. Ось, этымалогія слова кундель, нямецкая акупацыя. Ось, новае слово для мяне, і трэба яго вывучыць, тому што я жыву ў Польшы, у меня цяпер ёсць сабака. Кундель, як аказваецца. Ну, патрэбнае для мяне слово. Але слово даволі складанае, тому што яно зусім не падобна на свой беларускі аналаг. Таму што, ведаеце, збольшага як бы польскія і беларускія словы падобныя. Так? Ось, там, хербата, гарбата, піво, піва, адзідас, адзідас. Ну. Але кундель зусім не падобная на дворняжку. Як запомніць? Ёсць такі лайфхак пры вывучэнню замежных моваў. Калі трапляецца нейкае складанае слово, то трэба просто знайсці падобнае слово, якое пішацца ці гучыць падобна, і новае слово завучыць пры дапамозе асацыяцыі. Я так і зрабіў. Я знайшоў слово, якое падобна на слово кундель, гэта слово кутас. Таксама такое кароткае, таксама на ку пачынаецца. Для тых, хто не ведае, кутас — гэта пеніс па-польску. Я ведаў гэта слово, таму што я жыву ў Польшы. Гэта патрэбнае для мяне слово, я ім карыстаюся штодня. Карацей, так і запомніў. Кундель, кутас, кутас, кундель. Запісаў у сваю галаву. Нагадаю, я стаю ў ветэрынарнай клініцы. Перада мной сядзіць жанчына, якая ўсё яшчэ чакае адказ на пытанне, якія расы ест пес. Я вывучыў новае слово, таму мусіў ёй сказаць: я мам, кунделя. Мусіў, Таму што наш мозг, прыстасаванне не ідэальнае, і часам робіць памылкі. Так і адбылося. 2 гады таму у ветэрынарнай клініцы цалкам незнаёмай жанчыне я сказаў: я мам, кутаса. Я гляджу на яе, яна глядзіць на мяне. Сітуацыя максімальна крынжовая. Адзінае жаданне, якое у мяне было на той момант, гэта просто взять і збегчы адтуль, ведаеце, взять свого кунделя, взять свого кутаса і збегчы адтуль. Але я не мог, тому што яна ўжо ўпісала даныя ў кампутер. Яна ведае, як мяне завуць і дзе я жыву. Я збягу, яна патэлефаную паліцыю, такая: до нас прыходзіў пан Михаил Илвин і мяў пры собе кутаса. Прошу памоцы. Наколькі было б крыўдна, калі б мяне дэпартавалі менавіта за гэта, ведаеце. Я не збег, я застаўся, і, ведаеце, мне вельмі падабаецца рэакцыя гэтай жанчыне. Я ёй сказаў: я мам кутаса, а яна мне ў адказ: кеды направда, то мне не абходзі. То вылончне паньска справа. Я, вядома, спрабаваў выправіць сітуацыю, але, ведаеце, я расхваляваўся і таму зрабіў яшчэ горш. Я такі: прzepraszam, не мам кутаса, не. Яна глядзіць на мяне такая: нават кеды пан не ма кутаса, то wciąż mnie nie obchodzi. Bardzo mi przykro, ale to wyłącznie pańska sprawa.
карацей, сітуацыя... Дзякую. Ситуация добра скончылася, і яна не выклікала на мяне паліцыю, яна просто пасмяялася з мяне. Ну, яна зразумела, што я там не нейкі вычварэнец, што я просто беларус, у якога ёсць праблемы з польскай мовай. І няма кутаса. Вось, як бы... Я просто больш туды не хожу. Вось, я так вырашыў пытанне. Я, ведаеце, вельмі задаволены, што гэта сітуацыя так скончылася, таму што гэта сітуацыя магла скончыцца значна горш. Напрыклад, калі бы я б ёй сказаў, што я мам кутаса, але б не заўважыў бы сваёй памылкі, ведаеце? І проста далей бы працягнуў размову. Ну, штосьці кшталту. Я мам кутаса, не так давно przyjechał do mnie z Białorusi. Kiedy naprawdę to kutas moich rodziców. 10 lat mieszkał z nimi. Ale teraz na Białorusi nie ma z kim go zostawić. Oddali mi go. Chcę państwu go pokazać. Chcę, żeby sprawdzili, czy wszystko jest w porządku, czy wszystko funkcjonuje. Ale niech mnie pani najpierw powiedzie, ile to będzie kosztować. No. Dziękuję Bogu, było nie tak. Один мой знаёмы распавядаў пра сваю сітуацыю, калі ён не ведаў польскага слова і замяніў яго на беларускае. Ён красей прыйшоў у краму крафтавага піва, выбіраў сабе піўко, і да яго падышла дзяўчына, якая там працуе, і прапанавала сваю дапамогу. А гэты чувак, ён як бы, акрамя таго, што ён аматар піва, ён яшчэ трошкі сексіст, ведаеце? Таму што ён засумняваўся, што дзяўчына можа разбірацца ў піве. І вырашыў у яе гэта удакладніць. Ці разбіраецца яна. І, ну, але я просто не ведаў, як по-польску сказаць разбірацца, тому так і сказаў. Чи пані разбіраще? Для тых, хто не ведае, разбіраще по-польску гэта распранацца, ну, то бок. Ён у цалкам незнаёмай дзяўчыны запытаўся, ці здымае яна адзенне. Яна, відаць, яго зразумела, тому што яе адказ быў такім. Так, разберамся, але не для ебаных сексистов. Иммигрантов. Ну, ён сексист, яна ксенофобка, так что 1-1. Калі ўжо закрануў гэту тэму, ведаеце, я за 3 гады ў Польшы яшчэ ні разу не сутыкнуўся з ксенофобіяй, але як беларус. Як украінец я сутыкаюся з ксенофобіяй увесь час, ведаеце. Як беларус не. Як беларус я з ксенофобіяй сутыкаўся толькі ў Беларусі. Але тут табе часам прымаюць за украінца. І гэта даволі крыўдна. Не таму, што прымаюць за украінца, а таму, што гэта амаль ніколі не працуе наадварот. Каб украінца прынялі за беларуса. Каб украінца прынялі за беларуса, гэта трэба апрануцца ў гнома, прысесці, пайсці ў гандлёвы цэнтр, зайсці ў зару, зняць гэта ўсё на відэа і выкласці ў TikTok. Ну, вы разумееце, пра каго я так? Вось. Для тых, хто не разумее, быў такі украінскі пранкер, які вось все гэтае, што я сказаў, рабіў, ён стаў вельмі папулярным. І палякі чамусьці думалі, што ён беларус. Ну, вось я не ведаю, чаму, вось, ну, якая логіка. Прысеў, значыцца, беларус. Ну. Даволі крыўдны стэрэатып, даволі крыўдны. Калі ты беларус у Польшы, гэта рэальна факт, табе часам прымаюць за украінца. Я минулым летом со сваім сябрам, беларусам, быў у Гданьску. Ведаеце Гданьск, так? Польша, там, дзе мора. І мы з ім плавалі ў моры. Вода была холодная, таму што гэта Гданьск, там амаль заўсёды так. Але ў той дзень была вельмі холодная вода. Але мы былі пасля сауны, і нам было нормально. І мы выходзім з вады, і на беразе стаіць адна жанчына. Такая полька, гадоў 60. Ну, разумееце, самы ўзрост ксенофобіі. І мы паміж сабой размаўлялі па-беларуску. А беларуская мова вельмі падобная на украінскую, і гэта жанчына падумала, што мы украінцы. І сказала нам наступную фразу. Гэта цытата. Хлопцы, чи падобаще вам вода? Трохи зімна jest, co? Але то лепей, ніж быць на войне. Я не ведаю, ці патрабуе гэта сітуацыя нейкага аналізу, але што адбылося? Жанчына падумала, што мы украінцы, і паводле гэтай жанчыны украінцы не павінны адпачываць на моры, украінцы павінны быць на вайне, і гэта ксенофобія, гэта сапраўды ксенофобія,
Але калі казаць гэта украінцам? Бо мы з маім сябрам, мы беларусы, ну. Атрымліваецца, што яна папросту паведаміла нам факт. Балтыйскае мора холоднае, але гэта лепей, чым вайна. Ну, дакладна, я таксама так лічу, ну. Калі так падумаць, гэта можа быць такім рэкламным слоганам труймяста, ведаеце? Можа, балтыцкія зімны, але то лепей, ніж война. Ну. Папрошу, 1000 зета за ноцлег в Сапочі, ну. Калі так падумаць, у Польшы гэта можа быць рэкламным слоганам чаго заўгодна, ведаеце, там, не ведаю, там, бедронка. Мяса часам смярдзіць, але гэта лепей, чым вайна, ну. Спонсором таго жарту jest Lidl. Часам, ну, калі ты беларус у Польшы, ты можаш пашуць у свой адрас выпердалы до сваёй Украіны. Так? У кого такое было? О, цудоўна. Ну, не цудоўна, гэта не важна, цудоўна. Але вы разумееце, што такое ёсць. Ну. І мяне гэта заўсёды бесіла, тому што, блядь, я беларус, ну, Украіна не моя, я не магу, ну. Меня просто бесіць такая ксенофобія. Але меня бесіць менавіта такая ксенофобія. Ну, я за нормальную, здоровую ксенофобію. Ну. Я хочу, каб палякі мне казалі, выпердалы до сваёй Беларусі. Ну, я беларус, я хочу трохі шацунку, ну, хочу трохі павагі да сабе. Калі некалькі разоў у свой адрас пачую выпердалы до сваёй Беларусі, так і зраблю. Збяру свае рэчы, паеду на беларускую зямлю. У Беласток. Дзякуй, дзякуй. Вельмі прыемна бачыць столькі сепаратыстаў у зале. Тыя, хто не мае ВНЖ, моцна не хлопайце. Ну, я, на жаль, з гэтай праграмы не паспеў з'ездзіць у Літву. Там іншая канцоўка гэтага жарту. Не буду казаць на запіс, якая. Але Зенон Пазняк зразумее. Ведаеце, я апошнія паўгады выступаю ў тым ліку і на польскай мове, спрабую. І гэты жарт пра Беласток у тым ліку распавядаю палякам. І калі першы раз распавядаў, вельмі хваляваўся, таму што, ну, не ведаў, як яны адрэагуюць на гэты такі жарт. Але у палякаў была такая ж самая рэакцыя, як у вас. Заўсёды такая ж самая рэакцыя. Ну, оказывается, палякам похуй на Беласток. Яны такія, да забірайце яго нахер, ну. Усё падляшша бярыце, там, свада і ніча сваіх таксама забірайце. Мы яшчэ і даплоцім. Так ёсць. Я 3 гады жыву ў Польшы, 2 гады тут у Польшы жыве моя маці. Ну, вось яна таксама пераехала. І на прыкладзе маці я разумею, што Польша хоць такая і зручная краіна для беларускай эміграцыі, тым не менш, гэта іншая краіна, тут свае нюансы, да якіх трэба прызвычаецца. Асабліва, калі ты толькі пераехаў. Калі моя маці толькі пераехала, мы з ёй дамовіліся сустрэцца ў самым цэнтры Варшавы. Я ёй тэлефаную, кажу, ты дзе? Яна такая, ну я тут. Я кажу, дзе тут? Ну тут, каля касцёлу. Дзякуй, маці, за такі цудоўны арыентыр у каталіцкай краіне. Яна мяне запытвае, а ты дзе? Я кажу, ну я тут. Дзе тут? Ну тут. Каля жабкі, ну. Хутка ўбачымся, іду насустрач. Польша вельмі рэлігійная, каталіцкая краіна. І для многіх беларусаў гэта можа быць праблема. Але гэта дакладна не праблема для маёй маці. Таму што моя маці вельмі рэлігійны чалавек, і яна каталічка. Яна нібыта ў Дыснейленд пераехала, сур'ёзна. Тусуецца тут такая весь час, такая, вау! Столькі касцёлаў, вау! Аборты забароненыя, да пофіг, ну. Мне сын у 36 стендапом займаецца. Тут аборт ужо не дапаможа, ну. Вы не думайте, я там не здзекаюся з сваёй маці. Я вельмі люблю сваю маці і за апошнія гады зразумеў, наколькі яна ў мяне моцны чалавек. Каб вы агулам разумелі, што ў мяне маці за чалавек, 2 гады таму,
Калі ёй было 62 гады, яна зрабіла сваю першую татуіроўку, прыкідаецца. Реально. Яна тут на грудзі напіла надпіс «Вольнаму воля». Пры гэтым яна яшчэ ў Беларусі знаходзілася. Я такі, ну, маці, віншую з новай татуіроўкай і вымушанай эміграцыяй. Чакаю ў госці. Хто ведае такі гурт, які называецца Godstower? Пахлопайце Godstower. Цудоўна. Для тых, хто не ведае, гэта такі стары беларускі метал-калектыў, такі даволі культавы. І недзе 1,5 гады таму у іх у Варшаве быў канцэрт. Ведаеце, хто быў на гэтым канцэрце? Мая маці. Ось. Пры гэтым яна не фанатка метала, яна ўвогуле была ўпершыню на такім канцэрце. Як гэта адбылося? Я збіраўся пайсці на гэты канцэрт, набыў квіток, але ў апошні момант у мяне не атрымалася пайсці. Я вырашыў, што не буду там вяртаць грошы за квіток ці перапрадаваць яго, проста каму-небудзь аддам. Я напісаў у соцсетках, аб'яву пішу: ёсць квіток на Godstower, не атрымліваецца пайсці, прадам за 0 злотых. Праходзіць гадзіна-2, ніхто не піша. Я такі, 0 злотых, гэта прыкладна 0 рублёў. Таксама ніхто не піша. Пазней пішу, 0 рублёў, гэта прыкладна 0 долараў. І беларусы пачалі пісаць. Напісаў адзін знаёмы, я аддаў яму квіток. І там літаральна праз хвілін 10 тэлефануе маці, вельмі незадаволеная, вельмі злая. Я кажу, што здарылася? Яна такая, як што? Чаму ты там квіткі раздаеш? А пра мяне не падумаў. Я кажу, маці, гэта Godstower, гэта метал, гэта цяжкая музыка, ты такое не слухаеш. І тут маці мне сказала такую фразу, пасля якой я зразумеў, што маці ў мяне сапраўдная беларуска. Наколькі б ты далёка не быў ад роднай зямлі, калі ты беларус у сэрцы, то гэтага ўжо не змяніць. Бо маці мне кажа, якая розніца, калі гэта на халяву? Моя матуля, беларусачка. Я маці кажу, слухай, я ўжо аддаў квіток, няма яго ў мяне, але калі ты вельмі хочаш пайсці, я набуду табе квіток на Godstower, будзеш што на стендапе распавесці. Але давай так зробім. Каб ты дарма не вытрачала час, давай ты спачатку зайдзі на YouTube, паглядзі, што такое Godstower, і калі пасля гэтага ўсё яшчэ захочаш пайсці, я набуду квіток. Маці кажа, окей, давай так і зробім. Праз 1,5 гадзіны яна мне ператэлефановая і такая, набывай квіток, я іду. Я шчыра думаў, што маці там паглядзіць нейкае канцэртнае відэа ці нейкі кліп Godstower. Яна паглядзела інтэрв'ю на канале «Жыццё Маліна» з вакалістам і такая, яму 3 гады хіміі далі, нармальны мужик, трэба ісці. Сапраўдная беларуска. Я набыў маці квіток, яна пайшла на канцэрт Godstower. Мяне вельмі забаўляе сам факт, што маці ў пятніцу ўвечары пайшла на канцэрт гурта, які грае пэган метал, то бок на канцэрт паганцаў, язычнікаў. А ў нядзелю пайшла ў касцёл. Пасля канцэрту я ёй тэлефаную, запытацца, як прайшло. Яна кажа, мне вельмі спадабалася, было вельмі крута. У залі былі адныя беларусы. Там мы крычалі «Жыве Беларусь», там луналі бел-чырвона-белыя сцягі, паміж намі была такая еднасць. Я кажу, добра, а музыка табе як? Маці кажа, я не ведаю, я ў берушах была. Галоўнае, што табе спадабалася. Я так лічу. У меня маці цяпер такі чалавек, ходзіць на метал-канцэрты. Я ведаю, што я ёй падару на дзень народзінаў. Я ёй набуду квіток на канцэрт гурта Behemoth. Хто ведае гурт Behemoth? Для тых, хто не ведае, гурт Behemoth яшчэ пішацца як бегемот. Гэта такі польскі метал-калектыў. Польскі, але сусветна вядома, яны граюць такую вельмі жорсткую, вельмі такую экстрэмальную музыку. Ёсць адзін нюанс. Яны сатаністы. Але думаю, для маёй маці гэта не праблема. Якая розніца, калі на халяву? Я так лічу. А хто любіць падарожнічаць, пахлопайце? Цудоўна. Я за апошнія 3 гады шмат падарожнічаю, вельмі абажаю падарожнічаць. Быў у Цярэспалі. Я падарожнічаю пераважна
па Польшы. Але часам заязджаю за межы Польшы. Вось неяк выступаў у Капенгагене, сталіца Дані. Хто там быў, пахлопайце? Цудоўна. Досыць прыемна айцішніка ў залі ўбачыць. Быў там першыню, і мне вельмі спадабаўся Капенгаген, таму што, вельмі шмат было прыемных уражанняў. Першае прыемнае ўражанне было, калі я толькі прыехаў, таму што аказалася, што гэта вельмі чысты горад. Вельмі чысты. Я беларус, нават мяне гэта здзівіла. Мяне ад гэтых думак нават стала сорамна. Я сябе адчуў рускім, які прыехаў у Мінск, ведаеце. Такі, вау! Чистые улицы. Надписи на непонятном языке. Выдвижной ящик. Я так уявляю русских у Мінску. Не, сапраўды, вельмі чысты горад, вельмі такі зялёны, вельмі такі эко-френдлі, разумееце, там усе перасоўваюцца на роварах, там мільён ровараў у горадзе я столькі не бачыў. У меня там быў канцэрт, і, ведаеце, было вельмі крута, быў солд-аут, прыйшло 28 чалавек. Калі што, гэта ўсе беларусы Капенгагена, так што чыста тэхнічна гэта солд-аут. І другое маё прыемнае ўражанне было, калі я адтуль з'язджаў, таму што я правёў там суткі, і калі з'язджаў, я зразумеў, што за суткі ў Капенгагене я не ўбачыў ніводнага мента. Прыкідваеце? У Беларусі, каб за суткі не ўбачыць мента, трэба суткі не выходзіць з дому. І то не факт, што ён сам да цябе не прыйдзе. Копенгаген не так, такі горад. Я прыдумаў рэкламны слоган Капенгагена. Капенгаген – горад без смецця і мусара. Што агулам трэба ведаць пра Капенгаген? У Даніі не малі галайзу, але ў самым цэнтры Капенгагена ёсць вуліца, якая называецца Пушэр-стрыт, і там усё прадаецца. І ўсе пра гэта ведаюць. І ніхто з гэтым нічога не робіць. Я нават ведаю, як гэта вуліца з'явілася. Самы першы барыга шоў па гораду і такі: за суткі я не ўбачыў ніводнага мента, ёсць ідэя для бізнесу. Як я даведаўся пра Пушэр-стрыт? За некалькі дзён да прылёта мне выпадкова трапілася навіна, і там быў такі загаловак: мэр Капенгагена попрасіла турыстаў не набываць марыхуану на Пушэр-стрыт. Я чалавек з Беларусі, дзе за гэта можна прысесці на гадоў 5 і больш. Я гэту навіну прачытаў так. Мэр Капенгагена распавяла, дзе ў Капенгагене можна набыць марыхуану. На Пушэр-стрыт. Міхай, стрымай каардынаты. Я адкрыў гэту навіну, стала цікава, чаму там нельга. І аказваецца, што ў Капенгагене перад гэтым за некалькі дзён да гэтага адбылася сутычка паміж бандамі. Прыкідваеце, у Капенгагене ёсць банды. Гэта адзін з нешматлікіх гарадоў, дзе банды перасоўваюцца на роварах. Капенгаген і Сан-Андрэас. Два гарады. І адбылася сутычка паміж бандамі, у выніку якой загінуў адзін з барыгаў. І мэр Капенгагена попрасіла турыстаў не набываць марыхуану на Пушэр-стрыт, цытата, каб не спансіраваць бандытаў. У Капенгагене так змагаюцца з бандытызмам. Можете уявіць себе такое ў Беларусі, каб кіраўнік мінскага гарвыканкама з'явіўся на тэлебачанні такі: паважаныя госці сталіцы, не набывайце ў Мінску нічога, каб не спансіраваць бандытаў. Такое немагчыма ўявіць, чыноўнік, які размаўляе па-беларуску, што? Немагчыма. Карацей, я прыляцеў у Капенгаген, засяліўся ў гатэль, і першай справай адразу пайшоў на Пушэр-стрыт. Пабег проста туды. Калі вы чакаеце нейкай забаўнай гісторыі пра тое, як я там набываў марыхуану, то такой гісторыі не будзе. Я не набыў там марыхуану, таму што я законапаслухмяны беларус. Мэр попрасіла, окей, я ўсё зразумеў. Я набыў экстазі.
Пра гэта ні слова не было. Ладно, калі шчыра, я там нічога не набыў. Але... Не таму, што я там нейкі законапаслухмяны беларус. Просто гэта Копенгаген, гэта Скандынавія. Там дорага, пиздец. Но... Я нават цэны не запытваў. Я перад гэтым зайшоў у звычайную прадуктовую краму. Там бутэлька вады 6 еўра каштуе. Якія наркотыкі? Ну, я легальныя рэчы не магу себе дазволіць. Я суткі прабыў у Копенгагене, я там суткі не еў. Ну, серьезно. Я разумею, чаму там 28 беларусаў жыве. Ну. Астатнія прыйшлі, адзін раз зайшлі ў краму, паглядзелі на цэны, такія, не, я назад у дыктатуру. Ну. У Акрэсціна танней выходзіць. Ну. Мне там прайшоў канцэрт, і, ведаеце, адразу пасля канцэрту да мяне падыходзіць хлопец, які там адзін з гледашоў, і кажа: «Міхась, дзякуй, што прыехаў, хадзем з табой, папалім». Я такі: «Блин, за гэта трэба плаціць?» Ён такі: «Не, ты што, я табе прыгашаю». Я такі: «Блин, дзякуй». І мы выходзім, ну, з ім з клубу. Ведаеце, ну, наркотыкі гэта дрэнна, адразу кажу, гэта дрэнна. Але калі на халяву... Якая розніца? Я сын сваёй матулі, я беларус. Я іду вельмі задаволены, тому што я ў Копенгагене, ў прыгожым, чыстым горадзе, дзе няма ментоў. Зараз на халяву папалю. Але тут голас розуму мне кажа: «Міхась, што ты робіш? Спыніся. Ты зараз папаліш, есці захочацца. Трэба будзе ў краму ісці. Нафіг яно табе трэба». Карацей, я не папаліў у Копенгагене. Якая мараль гэтай гісторыі? Не ўжывайце наркотыкі ў Копенгагене. Альбо шмат зарабляйце. Я яшчэ думаю над гэтай думкай, я яшчэ да канца не сфармуляваў яе. Гэта яшчэ так. А ёсць зале айцішнікі, пахлопайце, айцішнікі. Цудоўна. Я дзякую, што ходзіце. Вельмі прыемна. Всё трымаецца на вас, амаль што. Я зайздрошу айцішнікам, але нават не ладу жыцця, не там, вашай прафесіі, а просто таму, што вы навучыліся грошы зарабляць. Таму што, ну, я не навучыўся, ну, у мяне ўвогуле херова з фінансавай граматнасцю. Ну. Вся моя фінансавая граматнасць — гэта вау, трылогія GTA на зніжцы. Ось. Трэба браць. Ну, у меня фіговая з фінансавай граматнасцю, тому што мяне ніхто гэтаму не вучыў. У школе гэтаму не вучылі, бацькі гэтаму не вучылі. Але мае бацькі нават не маглі гэтаму навучыць, тому што, ведаеце, я рос у сям'і настаўнікаў. У мяне бацька быў выкладчыкам матэматыкі ва ўніверсітэце. Маці была настаўніцай пачатковых класаў у школе. І гэта ўсё ў 90-е, мы былі бедныя. Але бацька-матэматык мог дакладна падлічыць, наколькі мы бедныя. А маці-выкладчыца, настаўніца магла мне гэта растлумачыць, як дзіцёнку. «Міхась, мы бедныя. Сёння на вячэру будзе бульба з бульбай. Схадзі ў краму, спіздзі бульбу». Калі што, не ўсё, што я сёння кажу са сцэны, праўда. Як бы. У нашай сям'і казалі картопля. Брэсцкі рэгіён. Ну. Я спрабаваў стаць айцішнікам. Я нават пачаў чытаць кнігу пра IT. Яна так і называецца «IT». Аўтар Стівен Кінг. Не дачытаў. Занадта страшная. Плюс па-ангельску. Ну. 3 гады ў Польшы, ведаеце, ёсць рэчы, да якіх дагэтуль не магу прызвычаіцца. Напрыклад, польскі этыкет. Калі што, ён існуе. Гэта яшчэ не жарт. Вы, магчыма, з гэтым сутыкаліся. Я зараз растлумачу. Калі, напрыклад, едзеш у ліфце з палякамі, незнаёмымі палякамі, яны пачынаюць выходзіць з ліфта, яны могуць табе сказаць «дзенькуе». Хто-небудзь сутыкаўся з такім, пахлопайце? О, цудоўна. Мне падаецца, што гэта нейкая сталічная варшаўская фішка, таму што я гэты жарт распавядаў у Познані, там ніхто не хлопаў. Адзін хлопец мне кажа: «Мне ў ліфце казалі толькі выпердалы да сваёй Украіны». Дзенькуе не казалі.
Но есть такая фішка, реально, я дагэтуль не могу прызвычацца, тому што так у нас не робяць, там у Беларусі. І я заўсёды гэтаму здзіўляюся, але больш за ўсё я быў здзіўлены, калі ўпершыню з гэтым сутыкнуўся. Таму што я ехаў у ліфце з жанчынай, яна пачынае выходзіць, такая, дзенькуе. Я такі, за што? За тое, што не згвалціў? Ну, калі ласка, гэта такая моя фішка. Ось. Міхась Ільін не гвалтуе жанчын. Ось. 36 год на рынку жаночай бяспекі. Ось. Я разумею, такая сабе тэма для жарту, але ёсць іншы прыклад. Я хожу ў мацоўню качацца. Я разумею, па мне не бачна, але гэта правда. Ну. Я хожу туды 10 месяцаў недзе. Я бачу вынік. Я за 10 месяцаў скінуў недзе 1700 злотых. Ось. Вельмі схуднеў. Мой гаманец. Ось. І, звычайна, пасля ўсіх гэтых практыкаванняў, якія я там раблю, я хожу ў сауну. І днямі заходжу ў сауну, а там уже сядзіць нейкі мужик. І не просто мужик, а, ведаеце, такі качок велізарны. На галаву вышэйшы за мяне, ў 3 разы шырэйшы за мяне, просто такі гіганцкі містер Алімпія. І нічога не застаецца, я сядаю побач з ім, і мы сядзім удвох, і, ведаеце, няёмка даволі, тому што, мы абодва голыя. А гэта сауна. Там няма камераў відэаназірання. І чыста гіпатэтычна, калі ён захоча, ён можа са мной зрабіць усё, што заўгодна. І ў нейкі момант ён падымаецца, паварочваецца да мяне і такі дзенькуе і пачынае выходзіць з сауны. Я такі сижу, чувак, гэта табе дзенькуе. Дзякуй, што не згвалціў. Я вельмі задаволены, што гэта сітуацыя так скончылася. Таму што гэта сітуацыя магла скончыцца трошкі інакш. Калі б ён падняўся, сказаў дзенькуе, але не пачаў бы сыходзіць. Просто стаяў бы такі: я мам кутаса. Я такі: хіба пан хцеў паведзіць жа Макундэля? Не-не-не, мам кутаса. Ведаеце, 3 гады жыву ў Польшы, гэта значыць, што я 3 гады не дома, лагічна. І я сам з Брэста, менавіта ў Брэсце пачынаў выступаць. І менавіта ў Брэсце адбыўся мой самы найгоршы выступ у жыцці. Нават калі б я сёння памёр на сцэне, гэта не быў бы найгоршы выступ у жыцці, тому што у меня ёсць гісторыя пра тое, як я аднойчы выступіў, і пасля гэтага мяне ледзь не забралі ў міліцыю. Хочаце распавяду гэта? Нібыта у вас выбар ёсць. Як гэта адбылося? Карацей, гэта было 28 снежня 2017 года. Я гэту дату запомніў на ўсё жыццё, тому што гэта реально быў найгоршы выступ у маім жыцці. У той дзень у Брэсце было вельмі дрэннае надвор'е, завіруха, там транспартны калапс, там, карацей, поўны трындзец. І мне тэлефануе знаёмы вядоўца, у яго там праходзіў карпаратыў, ён кажа: Міхась, у мяне просто цяпер ідзе карпаратыў. Ось з-за гэтага дрэннага надвор'я не ўсе артысты паспяваюць даехаць, у меня там абламваецца праграма. Можеш, калі ласачка, прыехаць, выступіць літаральна 5 хвілін, плачу $15. Я такі: сур'ёзна? Ты хочаш, каб я дзеля $15 паехаў в іншы канец горада? Дыктуй адрас. Я толькі пачынаў, гэта для мяне былі велізарныя грошы. І я еду туды на месца, і сапраўды вельмі дрэннае надвор'е, я сам спазняюся, там ледзь-ледзь прыязджаю ў час. Я прыходжу, ён мяне сустракае, кажа: вось, Міхась, зараз выйшла спявачка, 3 хвіліны яна сканчае сваю песню, выходзіш ты. Я кажу: окей, няма праблемы. Ён кажа: толькі ёсць адна невялічкая просьба да цябе. Калі ласачка, не жартуй пра Лукашэнку. Я такі: а што здарылася? Там у гасцініцы бух, у рэстаране Лукашенка? Ён такі: не, там няма Лукашэнкі, просто гэта карпаратыў супрацоўнікаў аддзелу крымінальнага вышуку Ленінскага РАУС горада Брэста. Калі ласка, не жартуй пра Лукашэнку. Ведаеце, я на той момант выступаў усяго недзе там паўгады, і такіх добрых жартаў, такія, якія заўсёды працуюць, у мяне ўсяго было на хвілін 5, ведаеце. І 4 з іх пра Лукашэнку. А вельмі цяжка за 3 хвіліны прыдумаць новых жартаў на 4 хвіліны. І па-добраму, трэба было адмовіцца выступаць. Але я падумаў: які будзе дзерзкі ўчынак, які будзе рок-н-рол,
калі я выйду і пажартую пра Лукашэнку перад супрацоўнікамі крымінальнага вышуку. Ну, я думаў так, ну, типа, супрацоўнікі міліцыі, яны ж таксама людзі, так, вось. 2 нагі, 2 рукі, якая-ніякая галава, вось, ну, знешне падобныя на людзей. Ну, у іх павінна быць пачуццё гумару, ну, я так шчыра думаў. Спойлер, не. І, ну, трэба разумець, што гэта быў 17-й год, стаўленне да сілавікоў не такое, як цяпер. І, як бы, у прынцыпе, выступаць у іх на карпаратыве ўжо тады быў зашквар, але $15, ну, як бы, не трэба мяне асуджаць. Я выходжу да іх, стол, сядзяць 40 супрацоўнікаў крымінальнага вышуку, і у меня там быў першы жарт, неяк там звязаны з былой дзяўчынай, і там дзеля нейкага інтэрактыву я ў іх запытаў, там, пожалуйста, похлопайте, у кого есть бывшие? Сидят 40 мужиков, и никто не хлопае. Я дагэтуль не ведаю, чаму, магчыма, у супрацоўнікаў крымінальнага вышуку былымі бываюць толькі зэкі, я не ведаю. Я стаю ў поўнай цішыні, і такі клас. Засталося выступаць 4 хвіліны 57 секунд. Вечар абяцае быць цудоўным. Распавядаю адзін жарт, ён не заходзіць. Распавядаю яшчэ адзін жарт, ён таксама не заходзіць. І тут час падыходзіць распавесці жарт, у якім фігуруе Лукашенко. Гэта мой стары жарт, ён мне цяпер не падабаецца, я даўно яго не распавядаю. Але спецыяльна для вас, каб вы разумелі сітуацыю, я магу працытаваць гэты жарт. Вось. Дзякуй. Ну, адразу выбачаюся. Гэта мой стары жарт, ён трошачкі, зусім трошачкі сексісткі, але, ну, 17-й год. Я цяпер іншы чалавек, вось. Беларускамоўны, вось. Ладно. Ну, красей, жарт гучаў так. Я тады выступаў по-руску, тому таксама працытую его по-руску. Букет на прокат. Видели такую фигню? Девушка, у которой нету парня, заказывает себе букет цветов, фотографируется и выкладывает в Инстаграм. То есть девушка пытается создать иллюзию, что у нее якобы есть парень. Просто мы, парни, мы такой херней не страдаем. Если у нас нет девушки, мы не пытаемся создать иллюзию, что она у нас есть. И самый ярчайший пример среди нас – это Александр Григорьевич Лукашенко. Вот у него нет девушки, он не пытается создать иллюзию, что она у него есть. По-моему, единственная иллюзия, которую долгие годы пытается создать Александр Григорьевич Лукашенко, это то, что у него девушки вообще никогда не было. И когда у него спрашивают: Александр Григорьевич, откуда у вас Коленька? Он наверняка отвечает что-то в духе: «Шо вы доебались? Это не перший случай. Да-да, непорочное зачатие». Я разумею, жарт хуйня, ну, пародия таксама. Але нават цяпер хтосьці з вас посмяяўся. 28 снежня 2017 года не смяяўся ніхто. Цішыня стала яшчэ больш ціхай. Ну. Людзі перасталі есці ў той момант. Ну. Я такі стаю ў поўнай гэтай цішыні, далей працягваю там распавядаць свае жарты. І тут са стола падымаецца мужик. Як пазней аказалася, гэта начальнік аддзела крымінальнага вышуку ленінскага РАУ з города Брэста. І ён жэстам кліча да сябе вядоўцу. Я стою, выступаю, і вядоўца падыходзіць да яго. І гэты мужик пачынае вядоўцу нешта казаць на вуха. А я, як і цяпер, з мікрафонам, гукаўзмацняльная апаратура, ну і проста, каб вядоўца пачуў, каб быць гучнейшым за мяне, ну, гэты мужик пачынае проста крычаць вядоўцу на вуха. А тое, што ён крычыць, чуюць усе. Чую я, чуюць іншыя супрацоўнікі, не чуе толькі вядоўца, бо нахуй аглох. Ну. Ён яму крычыць наступны тэкст. Гэта цытата. «Передай этому ушастому уёбку». Ушастый уёбок это як, или что? «Передай этому ушастому уёбку, что шутка про Лукашенко заебись». Я гэта пачуў, я нават расслабіўся, я такі, блин, ну, дзіўна, што вы ніяк не рэагуеце, але калі вам падабаецца, то окей. Ну. Але, на жаль, гэта аказалася не ўся фраза, потому что быў працяг. Ён кажа: «Передай этому ушастому ёбку, что шутка про Лукашенко заебись. Но если этот выблядок еще хотя бы один ебучий раз матернется, то бля буду, ночевать он будет не дома». Я гэта пачуў, усе гэта пачулі. Але вядоўца проста падчас майго выступу вырашыў падысці да мяне і пераказаць гэта ўсё. Але пераказваў ён дзіўнымі словамі, ён кажа:
Михась, там попросили не выражаться. Попросили не выражаться, серьезно. Там мне репрессиями погрожают. Ну, я там далей дорасповел свои жарты. Ну, ведаете, звычайно свои выступы я заканчиваю некими словами кшталту там. Меня зовут Михась Ильин, на гэта у меня все, вы цудоўная публіка, дзякуй. У той вечар я не казаў, як мяне зовут. Я спадзяваўся, што... Я спадзяваўся, што там было занадта цёмна, мой твар не запомнілі. Я просто развітаўся, сышоў са сцэны, па дарозе сустрэў вядоўцу, ён мне кажа: Михась, дзякуй, што прыехаў. Я кажу: дзякуй, што паклікаў на такое цудоўнае мерапрыемства. Можна мне цяпер атрымаць мае $15, дзеля якіх я тут рызыкую жыццём і здароўем. Я паеду адсюль куды-небудзь. Пажадана адразу ў Польшу. І вядоўца мне кажа: Михась, такая справа. Я бы з табой разлічыўся, але са мной яшчэ не разлічыліся. Давай, трэба пачакаць. Пачакай літаральна 15 хвілін, вось схадзі ў курылку, пасядзі там. Я праз 15 хвілін прыйду і з табой разлічуся. Я кажу: класна, як цудоўна, што гэты вечар все ніяк не скончыцца. Я іду ў курылку, вядоўца вяртаецца да мікрафона і такі: вось такі ў нас у Брэсце гумарысты. Яго, дарэчы, завуць Михась Ільін. Запомніце абавязкова. Магчыма, калі-небудзь убачыце па тэлевізору. Я такі стаю ў курылцы, думаю, калі ты мне зараз не аддасі грошы, то ў праграме «Зона X». І вядоўца працягвае, ён кажа: ведаеце, пасля Михася у нас па праграме мусіў выступаць фокуснік, але вось праз гэта дрэннае надвор'е ён затрымліваецца, таму я зараз прапаную зрабіць перапынак, літаральна на хвілін 15, робім перакурчык, можете схадзіць у курылку, вось яна там знаходзіцца, вось там, дзе стаіць Михась Ільін. Ведаеце, у інтэрнэце ёсць некалькі маіх выступаў, і у тым ліку там ёсць і негатыўныя каментары, і пад гэтым відэа таксама будуць негатыўныя каментары. Я адразу скажу, што на негатыўныя каментары незнаёмцаў в інтэрнэце мне похуй, вось, абсалютна. Таму што 28 снежня 2017 года 40 супрацоўнікаў крымінальнага вышуку мне в рэжыме офлайн распавялі ўсё, што яны думаюць пра мой выступ. Як бы пазітыўны каментар там быў толькі адзін. Ён належаў акурат такі гэтаму начальніку крымінальнага вышуку, аддзела крымінальнага вышуку. Але гэта быў вельмі дзіўны камплімент, таму што ён пачынаўся са словаў: «Ну вы жиды, ахуевшие пиздец». При нас, мусорах, шутить про Лукашенко – заебись. Творческих тебе успехов. Ильин Михаил Александрович, 1989 года рождения. Ну, карацей, мяне ў той вечар не затрымалі, все скончылася добра. І гэта, сапраўды, гэта найгоршы выступ у маім жыцці, яго пераплюнуць немагчыма. Але я рады, што гэта са мной адбылося, таму што я ў той дзень зразумеў для сябе вельмі важную рэч. Я нахуй звальваю з Брэста. Мяне зовут Михась Ильин. На гэтым у мяне ўсё. Вы цудоўная публіка. Дякую. Дякую, дякую, дякую. Дякую, дякую. Калі раптам нешта было не так, проста памятайце, што гэта лепей, чым вайна. Дякую.